Добрый дзень. Зараз пачынаем. Так, нешта яшчэ не ўсё. Чакайце. Ну, цікава, ці ён праігрываць будзе гэтую катсцэну кожны раз. Зараз. Бо катсцэнка-то там, па-мойму, разовая ўвогуле. На пачатак гульні. А дзе мой прадпрагляд? Давай, прадпрагляд. З'яўляйся. Ёсць. Усё на месцы. Вітаю ўсіх. Працягваем метафор рефантазіо. Будзем працягваць гэтую гульню далей. Я не заходзіў яе, не правяраў, што ў мяне з захаваннямі, ці засталіся яны, таму што я гульню выдаляў. І шчыра, я не думаў, што мы нават да яе вернемся. Не, я як бы не супраць, яна даволі неблагая, проста кожны год знаходзіцца нейкая вялікая JRPG, якую ёсць варта прайсці, і калі ўжо пройдзена, то тыпу мне JRPG-шкі звычайна, мне больш адной JRPG-шкі ў год больш не патрэбна. Хто гэта нарабіў, дарэчы? Ну давай скажу. Я-то так, ну тыпу, гэта не так дрэнна, Рэгана, ўсё цудоўна, файная гульня. Так, метафор. Зараз катсцэна спецыяльна падвішчая. Evil Dive гэта зрабіў. Вось, дарэчы, дзякую яму. Вось. Гэта самае. Працягваем далей. Давайце, я, калі запусціў гульню, пачалася катсцэна. Вось. І катсцэна як бы ёсць. Давайце яе працягнем. Няхай яна прайграе. Таму што яна, па сутнасці, расказвае асноўны сюжэт. Я адразу праспалеру. У сусвеце фантазіі пачынаецца канфлікт палітычны. Памірае кароль, караля забіваюць. Ніхто не можа забіць караля, гэты кароль бессмяротны. Ну, тыпу, ніхто не можа яго забіць, ён можа памерці, я так разумею, толькі ад сталага ўзросту, і гэта немагчыма. Катсцэну зараз паглядзім. Вось, я трошкі пачатак ўжо быў, я не чакаў, я забыўся, што яна ўвогуле пачынае праігрывацца, але яна трохі нагадае дэталяў і персанажаў. Так што давайте паглядзім. A land grotesque as its people. You dreamt of utopia. You saw the tribes united as one. Oh. That dream died long ago. You should have done the same. Your kingdom will perish alongside you. By my hand. I cannot fathom it. His Majesty killed in his own bed. The blooms upon the prince's grave had yet to wilt. Without an heir to wear the crown, what will become of the royal magic? Thus vulnerable, an invasion might undo us. From within or without, the state hangs on a precipice. It may even come to civil war. In dark times, we must stand together. Вітаю, Your Вучара, вітанки. Eminence. Who could do this? Few could even enter the king's chambers, let alone draw close. And yet, His Majesty's arcane power could deflect near any blade. With all the royal bloodline's magic, who could harm him at all? shadows stir in the castle just as they did with the prince. What hellbound soul could end a royal life? Who would dare such atrocity? Huh? Luis. A shame to die with no heirs. The prince was taken too soon. And only a king may wield the royal scepter, the very crux of his vaunted bloodline's magic, which made such a fine deterrent to war. One has to ask, them dead, who shall take the throne?
Падабаюцца мне опенінгі Атласа. Прям падабаюцца. Зусім не паліцца. Ну, яму і супярэчыць там ніхто не можа. Я... Спойлер. Занадта папулярны генерал гэты чал. Так. А, яшчэ, не ўсё. Это у нас галоўнае меню паказваецца нам. Я спадзяюся, гульня мяне не прабівае, таму што мне яна прям глосная. Прям глосная. Яна супер ціхая была дагэтуль. Блин, яна прям... Яна нормально так. Давайте я крыху яе зацішу. Можа быць, прям у самой гульні. Налады гука. Так. Вось Master Volume. Вось так павінна быць плюс-мінус комфортна. Я і сябе чую, і нормально можна казаць, таму што я пераклікаваў па сутнасці музыку увесь гэты час. Зараз пагляджу на параметры. Па параметрах усё яшчэ гласнавата, але вам павінна быць нормально, таму што для вас гук зацішаны спецыяльна. Глядзіце. Мы будзем працягваць з таго... А, у мяне няма захавання. Я калі выдаляў гульню, мне не засталося захавання. Чат, карацей, мы будзем пачынаць па новай. Тут выбару няма. Ну давайте тады, я хоць нічога не забуду тады. А то я абсалютна... Я памятаю толькі дэталі, такія асноўныя, а вось мелкія аніяк. На Total War Empire отправляецца 1000. Нагадваю, давайте, сёння у нас трохі кароткі стрым, таму што праз 10 2 гадзінкі мне прыйдзецца яго скончыць. Вось, а праз гадзінку-паўтары будзе канец галасавання. Вось. Праз 2 гадзінкі я буду скончваць, таму што там яшчэ патрэбна будзе з дакументамі паездзіць і яшчэ раздрукаваць, як вызначылася, так што там проста не паспеецца нічога. Вось, так што сёння і карацей трохі стрым, і трэба будзе ехаць і далей з дакументамі клупацца. Асноўная штука, што ёсць сусвет Мар. Давайте коротенько. Мы яшчэ не ведаем, я не ведаю шматлікіх дэталяў, так? Перакладаць я буду толькі асноўны сэнс, але глобальна ёсць тыпу як гэта кніга, якую і вось увогуле расказы, якія будуць з'яўляцца, яны расказваюць пра наш сусвет з боку гледжання фантазій. Для іх гэта, для фантазій, гэта вельмі дзіўны сусвет. І для іх гэта, ну, іх сусвет рэальнасць, а вось сусвет, які знаходзіцца там дзесьці, пра людзей у гарадах, вось гэта на машынах, гэта ўсё нейкая лухта. Быццам бы хтосьці дзіўную проста, ну, попрыдумваў. Вось, я адразу скажу, што там ёсць яшчэ цікавыя спасылкі на тое, што гэта, па сутнасці, сусвет можа быць агульнай фантазіяй, нешта такое. Такая абстрактная нейкая тэрыторыя, вось, просто прыдуманая. Вось, але расказваецца праз кнігу і чалавека вось гэтага расказчыка. Хто тут? Я магу адчуць, ты назіраеш за мною за месца па-за межамі майго зроку. Хто б ты ні быў, калі ласка, скажы мне, ці наш сусвет зацікавіў цябе? Вы бачыце мне маю зацікаўленасць, але не сказалі бы вы мне маё імя. Я маю на ўвазе, скажыце мне, кім вы сапраўды з'яўляецеся. Той, хто сустракаецца за маімі вачамі скрозь дзіўную завесу. Так, зараз, глядзіце, трэба задаць імя сабе, так? Ну, я Энгри Рареф, толькі нам... О, яно ўлезе ідэальна. Нам патрэбна далей імя персонажа будзе. Просто да яго так будуць звяртацца. Не, давайте, няхай да яго... Давайте Люцик. Давайте Люцик будзе. Я прыдумаў. Будзе Люцик кіраваць.
Моє ім'я Люцик, так, сапраўды. A most unusual О, дзіўнае імя. one I've never heard now. Ніколі не чуў у нашым сусвеце. Would suggest То to me падказвае that мне, што вы, numbers магчыма, знаходзіцеся у сусвеце па-за межамі нашага. It is a curious thing that in your eyes Дзіўна, што у вашых вачах увесь сусвет яшчэ толькі пачатак гісторыі яшчэ не распаведзенай. or to put it another way, Калі дакладна, калі па-іншаму сказаць, гэта фантазія. but can it truly be dismissed as something so far removed from Але ці сапраўды яе можна проста праігнараваць як штосьці, што настолькі далёкае ад цябе. if indeed you wish Калі to сапраўды ты close to жадаеш our world, перасекчы наш сусвет I will first ask that you indulge one некаторы question. час, я бы спачатку хацеў задаць бы табе адно Is пытанне. fantasy limited to the confines of imagination? Ці сапраўды фантазія лімітавана межамі ўяўлення? Powerless creation? Сказаў бы, што гэта стварэнне не можа існаваць само па сабе. Вельмі філасофскае пытанне. Скажам, што не заўсёды. More than wishful thinking, more than fiction. Something capable of affecting the realities beyond its bounds. Больш, чым проста жаданне, больш, чым проста прыдумкі. Штосьці, што можа ўплываць на рэальнасць па-за межамі сваіх рамак. This must be what you believe. Магчыма, у гэта ты верыш. I confess my own answer still Я прызнаюся, мой асабісты адказ усё яшчэ пазбягае мяне. But consider, if fantasy is born Але from палічы, калі фантазія нарадзілася з надзеі, жаданне зрабіць сусвет лепей, чым ён then that з'яўляецца, hope can be made manifest. тады гэтая надзея можа праявіцца, And і тады прыйдуць змены, і тады фантазія будзе перароблена ў новую рэальнасць. perhaps the story about to unfold before you will tell us. Магчыма, гісторыя перад табою, якая разгарнецца перад табою, распаведзе нам. Мне самому вельмі... Я сам вельмі ў табе зацікаўлены. So, let Не, this я сам у гэтым вельмі зацікаўлены. Я вельмі хутка чытаю і потым разумею памылкі, што ўвогуле не тое прачытаў. Што ж, няхай гісторыя пачнецца. Так, складанасць нармальна. Так, няхай пачынаецца. Нагадваю, мы у сусвеце, дзе у каралеўстве, дзе толькі нядаўна помер кароль, і няма нікога, хто будзе займе трон увогуле. Трон пусто. King is dead. Точно нават And the абмяркоўваць. guards are more concerned with the funeral than keeping the roads safe. So now the monsters are roaming in broad daylight. No soldiers to stop them. Monsters, huh? I've certainly been hearing the stories. To say nothing of the vacant throne. There's a storm coming. Mark my words. That much is certain. What's the problem? They're bandits! Come on, let's see some respect for the militia! Us folk, we're commoners. No crown or church will save us. But Lord Luis will save us one and all. All we ask is a little tribute. You're with us or against us? And if you're against us... An igniter? Запальничка у чалавека. Think get one of those. Come on, hey, keep it moving. Hurry it up. Next one. Huh? Look at you. What have we got here? He's an elder. So he is. No horns, no knife ears. Filthy gremlin like you. What you got in the capital? Мы гуляем за персонажа, які з'яўляецца па сутнасці, расай мінорнасцю, Эльдай. Што цікава, яго кніга з трылера. Магчыма, суперважная. Hold it!
Should have listened to us, chum. Now fall in line! Unless you want to get stuck like us. You drew steel. I take it you are prepared to die by it. Stand aside! Чаго пабег? Напужаўся? Падумаў, што можа збегчы. І выжыць пры гэтым. Ugh, this place already feels like a Ось, death мы trap. гуляем за Эльду, і Эльды — гэта істоты, якія вылучаюцца ў гэтым свеце тым, што ў іх няма ні вострых вушэй, ні рагоў, карацей, ну, вырадкі. Яны лічацца вырадкамі. Ну, як, сярод некаторых. Вось, а так, па сутнасці, мы мінорная раса, якіх мала. Ну, лохі, так, ну, мясцовыя лохі. Вельмі мала, вельмі рэдка людзі іх бачылі нават у сталіцы, і ў сталіцы гэта проста да нас у сталіцы будуць ставіцца трошкі лепей, але толькі трошкі, то бок проста будуць здзіўляцца, што о, не халера сабе, даўно не бачыў такіх увогуле, альбо ніколі не бачыў. Так, гэта ўжо гэтае месца, і мы накіроўваемся ў сталіцу якраз такі. Мы ў самую сталіцу едзем з нашай, не ведаю, напарніцай, як феяй, толькі яна не фея, яна туе таксама штосьці, яна не зусім звычайная. У нас ёсць пэўная місія. Якая місія, я не даведаўся нават тут на папярэднім стрыме, але мы спрабуем трапіць у гэта самае, ну, мы пойдзем на службу каралю, ну, тыпу, у ахову. Вось, але мы пераследуем нейкія свае таямнічыя мэты. Наша мэта пакуль незнаёмая, невядомая, і мы не хутка даведаемся, я вам скажу. Вось, Галіка, не ўпэўнены. Гэта месца ўжо адчуваецца як пастка. Усё чуў гэтую ўсю штуку наконт лорд Луіс выратуе нас. Вось гэты бандыты сказалі, што іх лорд Луіс выратуе, а зараз мы бедныя людзі, тыпу нам няма чым жыць, і ў іх адкульсьці узялася запальнічка. А запальнічка гэта, ну, крутая рэч, як вы бачылі. Hey, you okay? Ты ў парадку? You still got all your limbs attached? Усе рукі-ногі на месцы? Well, at least they didn't figure out our mission. Ну, хоць яны не даведаліся пра нашу місію, дакладна магло б пайсці значна горш. Што за місія? Давайте будем пытаць. What mission? Come on. This is no Да ладно, time for jokes. не вельмі весела. You do know that if anyone finds out who we really are, it's all Ты же over, ведаеш, right? што як толькі хтосьці даведаецца, хто мы насамрэч, усяму канец, правильно? The mission's more important than either of our lives. If we screw this Місія up, важней, чым there's no любое hope. з нашых жыццёў. Калі мы тут правалімся, то у нас няма варыянтаў вярнуцца назад. І зараз скрозь пустыню дабрацца да горада. На табе не царапіны, так што гэта добрыя навіны. Ты же можаш хадзіць, так? Мне бы так хотел... было бы круто знайсці месца, адкуль бы мы маглі пабачыць усю мясцовасць. Так. Гэта ўсё, канешне, добра. Мы 10 праз 5 хвілінак невялічкі перапынак зробім. Let's go. Дарэчы, чат, навіны ёсць. Мне запрувілі відосік з гэтым самым, з часці паблізу. Не рухайся. Пачваркі. Watch out. Мне запрувілі, карацей, відэа з Міо, і ў мяне ўжо ёсць ключык на Міо, якім змагу з вамі падзяліцца. Таму розыгрыш будзе. Я толькі не ўпэўнены, на калі яго ставіць. Калі я яго пастаўлю на заўтра, то я не думаю, што дастаткова людзей даведаюцца, што ён будзе. Ну, тыпу, людзі могуць прапусціць. Вось. А мне хацелася б, каб усе жадаючыя маглі паўдзельнічаць, ну, як мага больш людзей. Вось. Таму папярэджваю, што... Блин, я не ведаю нават. Я бы паставіў, можа быць, на наступным тыдні, можа быць, альбо чацвер, альбо пятніцу. Вось, прыкладна так, разыгрываць ключик на Міо. Я паглядзеў, дарэчы, яшчэ дасягненні. Нам насамрэч, калі бы яшчэ у нас 6-9 гадзін было, ну, то бок пара стрымоў, то мы спакойна бы зрабілі яшчэ 2 выпрабаванні і яшчэ больш ключикаў было, але не паспеем ужо, там менш за суткі засталося, і, ну, гэта ўжо ўсё позна.
Мы дакладней паспяваем. Ну вось. Ну, конечно, можна зарашыць там і ўвесь дзень сядзець, але дакументы важней, чат. Дакументы і праца важней, трэба такія штукі рабіць таксама. Так, гэта выглядаюць асабіста небяспечнымі, так што будь асцярожан. Яны, падаецца, нас яшчэ не заўважылі, аднак. Вось. Позірк Фэй. Добра, дазваляю вам бачыць, што... ну вось, яна як бы фея. Ёсць праблема невялічкая у ангельскай, так, і ёсць блытаніна. Я не ведаю, дарэчы, як гэта перакладаць на... Я толькі на ангельскай ведаю, што гэта існуе, і я не ведаю, у нас увогуле ва ўсходнюю Еўропу ніяк гэта не перакладаецца альбо крыва перакладаецца кожны раз. Вось. Ёсць, карацей, у ангельскай такая штука, як фэй, так, вось зараз напісана фэй-сайт, так. Гэта, па сутнасці, істоты, можна сказаць, было бы феі, толькі феі, яны могуць быць вельмі розныя, так. Ёсць фэй. І адзін з тыпаў фэй — гэта фэйрі, то бок феечка. Тое, што мы называем феямі, так? І у нас паміж феямі і феечкамі няма ніякай розніцы. У нас гэта проста, змяншальнае слова, так? А ў ангельскай ёсць. Тыпу, гэта абсалютна розныя рэчы. Вось. І як гэта перакладаць, я хрен яго ведаю. Я заўсёды кажу фэй. Я вось літаральна прям паўтараю проста ангельскі варыянт фэй. То бок сусвета фэй. І гэта такая, тыпу, такая прыродная магія, скажем так, у асноўным. Так, у нас позірк фэй з'яўляецца, можна паглядзець, дзе ворагі. З гэтымі ворагамі лепей не сустракацца, яна кажа, вельмі небяспечна. Тады пойдзем з тымі. Я магу. Яна кажа, што і гэта небяспечна. Я паспрабую абысці ўсё. Бежым. Можа атрымаецца збегчы. Дабраліся. Аберон не быў феечкай. Так. І гэта ёсць праблемы. Складанасці перакладу. Асабіста, калі няма проста тэрміна, яго прыходзіцца прыдумваць, калі, тыпу, няма пагаднення аб тым, як яго перакладаць-то. Таму што проста няма гэтага ў культуры абсалютна. Я просто правяраю, але ты ж памятаеш, што мы тут збіраемся зрабіць, правильно? Нагадай-ка мне. О, ну я не ведаю. Місія, якая больш важная за наше жыццё? Першае, мы трапляем у сталіцу. І ты павінен наняцца як ахоўнік у армію у цэнтры, як это, рэкрутмент цэнтр. У цэнтры, карацей. Гэта вырашыць лёс усёй краіны. Мы альбо добра зробім нашу працу, альбо памрэм. І калі табе ўсё ўвогуле без розніцы, я бы лепей засталася жывою, так што нам патрэбна прайсці скрозь гэтую місію. Давай, мы не ждаем, каб сонца села, пакуль мы будзем у пустэчах. Давай збярэмся і пойдзем наперад. Ведаеш, што яны кажуць? Ведаеш, што я кажуць? Як гэта, anxiety. Блин. Давайте стомленасць у гэтым выніку будзе. Стомленасць параджае самых жорсткіх пачвар. Я маю на ўвазе, падаецца, толькі феі так і кажуць. Вось зараз яна сказала фейріс. Бачыце, то бок фей і фейріс, гэта два разных слова. Гэта прям розныя словы. Феечкі так кажуць. Калі будзе галасаванне, роўна 12 па Польшчы, то бок праз 1,5 гадзінкі. Сёння стрым трохі карацей, таму што трэба з дакументамі яшчэ паездзіць, і там, я думаў, трошкі даўжэй будзе, але там яшчэ патрэбна раз'ездзіць, раздрукаваць фатаграфіі, і гэта яшчэ, гэта самае, дадатковы час, і таму я на паўгадзінкі яшчэ скарачу. Так што мы скончым стрым праз 2 гадзінкі, а галасаванне, як звычайна, праз 1,5 будзе, а 12. То бок, а 12:30 я буду ўжо збірацца выязджаць.
фотаздымкі каточкаў. Ну гэта самы такі важны дакумент у мяне можа важней за гэты дакумент нічога і няма. I can at least cast my usual spell for you. Як мінімум я магу зрабіць для цябе, як это? Зрабіць для цябе мой звычайны заклён. Трошки дапамагае, так? Такое адчуванне, быццам бы музыка грае прямо ў маім розуме. Эфект магіі Галіцыі натхняе. Музыка гэта была першая магія, які гэты свет калі-небудзь ведаў. Зробіць наш шлях трошки прасцей. Не, так гэта ж дакумент. Каточак же не дакумент. Трэба ж трошки розніцу разумець. Ёсць каточак, а ёсць дакумент каточка. Гэта ж дарога, так? Як пашчасціла. Вялікі тракт усё ўжо бачна. Можа быць трэд. Я не ведаю трад. Там што вось там сталіца наперадзе. Амаль прыйшлі. Давай рушыць наперад і паспрабуем не трапляць у праблемы. Як дабярэмся прыкладна да сталіцы, альбо пачнецца бойка, мы перапынак зробім. Чапіцеся. Чапіся. Я жадаю забраць гэта. Оп. Ау. Фантазія померла, чат. Блін, пра эмоцыі я не ведаю чаму, я кожны раз перакладаю вам эмоцыі з ангельскай і у мяне вылетаюць яны зноў і зноў. Так. Я зараз палез. Чаму? Чаму мне галава просто не ўтрымлівае гэтае слово? Трывога. Не, ну гэта трывога, ладно. Як на дакумент. А вось чаму мне пакунак на пошце не аддавалі, калі ім каточка замест пашпарту паказаў? Вось, бачыш? Я бы просто ў любой незнаёмай сітуацыі паказваў бы каточка і каб яно вырашала ўсе праблемы. Я толькі за, разумееш? Ёсць просто людзі, якія з гэтым не пагаджаюцца. Дорога амаль полностью закинутая. Мы можем, в принципе, удолжить. Это дрянно. This land of 8 tribes and 3 nations, all blessed by the power of magic. The United Kingdom of Ukronia. The year is 785. Ukronia is shaken to the core by the sudden death of its king. Anxiety breeds dissent among the tribes. Disparities tear them apart, and no mortal mind remembers the heroic tales upon which their land was built. By this story of fantasy, may this faded world be painted anew. Катсценкі. Ой, яшчэ далей пайшло. Я зараз, карацей, даглядзім, я перапынак зладжу. Я, можа, нават зараз пачну есці, і я вас адпраўлю на перапынак, ну, пастаўлю заглушачку трошки пазней. Блін, мае кнопачкі. Чат, вы бачыце, што прерываю катсцену, але кнопачкі я сабе здабуду, там у меня мікрафон выключаецца. А то я думаю, я, карацей, зараз сабе просто зацішу і пачну ўжо есці, снедаць, і вам просто перапынак заглушачку пастаўлю, калі яны скончацца. Дзякуй вяліка.
on with it then! Drop the dog! Hang him dead! Please! I've done nothing wrong! Lying dog! Don't try to deny it! You trample the law for the fun of it! Let it be known, for misuse of an igniter, you will hang by the neck until dead! Yeah! There's no way that crowd was going to listen to anything a Paribus said. Such a shame. Might you spare some coin? Bless you. Oh, careful! Hurry! Don't you have any street smarts? Come on, kid! Look, we're not tourists here. We gotta stay focused. Right. You noticed back on the wagon? You might be the only Elder here, in the whole city even. The capital's incredible. Just look at all the different tribes. You never see this kind of diversity out in the countryside.
вярнуўся. Мы прыбываем у сталіцу, і тут трошкі, ну, звычайны здаравенны горад. Толькі яшчэ трошкі напружаны ўвесь, таму што тут так-то незразумела, што далей будзе, з-за таго, што караля няма, і далей ужо пойдзе нейкі падзел усяго. Чаму мне прадпрагляд усё яшчэ паказвае, што не знялася вось, нарэшце? Ну, вось, знялося. Галоўнае не набываць сувеніры. Што цікава, яна паглядала туды на каралі, якія былі насамрэч магічныя, так што, ў прынцыпе, там яе зацікаўленасць, у прынцыпе, зразумелая. Пра тое, што кароль забіты, усе ведаюць? Так, гэта нават у гэтым самым. Па сутнасці, асноўнае, прям усе ведаюць, што... ты маеш на ўвазе, ці быў ён забіты, ці ён проста помер. Наколькі я памятаю, ведаюць усе, што забіты, просто ніхто не ведае хто. Вось, і ніхто асабіста не думае на папулярнага генерала, суперпапулярнага генерала, які насамрэч з'яўляецца забойцам. Для нас гэта сакрэта не робяць абсалютна, мы ведаем, што ён мудак. Вось, але пры гэтым, калі чым далей мы будзем гуляць, ну я ж нагуляў папярэдні стрым, тым больш будзе раскрывацца дэталяў, што насамрэч там-то ўсё не так проста. Бо ён прыгоженькі, ну, з такой фрызурай, ага. Сталіца цудоўная. Толькі паглядзі на ўсе гэтыя плямёны. Дарэчы, ну, як казалася ў катсцэнцы, ёсць 8 плямёнаў і 3, як бы, народы, па сутнасці. Плямёнамі я не ўпэўнены, што называецца. Ну, па сутнасці, я так разумею, што 3 народы гэта... Я не ўпэўнены, карацей, я не ўпэўнены, як падзяленне гэта мясцова працуе. Разам яны аб'яднаны ў адно каралеўства эйфарію. Вось, і зараз эйфарія у трошкі шаткім стане, бо можа нешта заварваецца, карацей. Толькі паглядзі на ўсе гэтыя розныя плямёны. Ніколі не пабачыш такой дайверсіці, разнастайнасці у вёсках. Не той, каб выглядае вельмі збалансавана. Я бачу больш клемараў і русантаў, чым каго-небудзь яшчэ. І... Што значыць, што трошкі дурнаваты дзіцёнак Эльда будзе дакладна выглядаць, ну, як это, вылучацца. Паспрабуй не звяртаць, як это, не прыцягваць да сябе ўвагі. Чуеш? Чуў, пра што яны кажуць пра яго... яго His Majesty. Блін. Ну, пра караля. Яны кажуць, што гэта зусім не хвароба. Я чула, што там нешта было такое, забойства. Асцярожна, цябе яшчэ можа нехта пачуць, як ты гэта кажаш. Але гэта тое ж самае, як і з прынцам, так? Яны кажуць, што на яго напалі ўначы. Хутка пачнецца барацьба за трон, я табе кажу. Ходзяць чуткі, што монстры ходзяць па-за межамі горада. Яны адпраўляюць ахову, каб разабрацца з імі. Far cry from when we had Count Luis at the helm, I'll tell you that much. Армія ўвогуле разваливаецца. Гэта зусім не падобна на тое, што было, калі граф Луіс кіраваў усім гэтым. Я табе кажу. Увогуле складана уявіць сабе, як краіна, як нацыя ўвогуле адрадзіцца пасля гэтага. Нам бы не прыходзілася бы задавацца такімі пытаннямі, калі прынц усё яшчэ жывым быў. Я ўзгадаў, у чым наша місія. У нас ёсць жывы прынц. І мы ведаем пра тое, што ён жывы. Наша місія пакуль што невядома, але мы спрабуем неяк абудзіць прынца. Кароль помер. Яго сын прывязаны да ложку.
Няўжо ніхто не засталося нікога, хто можа несці цяжар кароны? We've done all in our power. Мы зрабілі ўсё, што Not even маглі. the kingdom's best. The saint could Але purify нават the лепшыя ў situation. каралеўстве святыя не могуць пазбавіцца ад гэтага праклёну. Over 10 years he has languished under this curse. Больш за 10 гадоў ён знаходзіўся пад гэтым праклёнам. Як доўга яго цела можа пратрымацца? No doubt his highness would protest. But since Гэта дакладна сын? Ну, кажуць, што гэта прынц. Няма сумневу, што яго васпаннасць не ўпэўнены, блин. Трэба слоўнік глядзець. Будзе супраць, але з-за таго, што мы не можам, у нас выбару не застаецца. for the man who cursed his highness and murdered our king, there can be no Для чалавека, які пракляў яго светласць і забіў нашага караля, няма аніякага выбачэння. I never thought I would have to ask this of you. Я ніколі не думаў, што я спытаю цябе аб гэтым, але нас занадта мала засталося. Нам няма да каго звярнуцца. Ты пранікнеш ты ў армію, каб данесці паведамленне да нашаму кантакту там. Гэта твая місія. Для ўсіх нас ты не можаш праваліць яе. Я пакрыху узгадываю, я памятаю, як мы там гэта самае наняліся ў армію і пранікалі далей. Ты чуеш мяне? Но не магу вінаваць цябе ў тым, што чуваеш сябе настальгічна. Ты і прынц былі даволі блізкімі. У любым выпадку, дабрацца да сталіцы было толькі пачаткам. А зараз пачынаецца самая складаная частка. Нам патрэбна запісацца, так што каб ты мог сустрэцца з нашым аператыўнікам. Памятай, ніхто тут не ведае, хто ты такі. Ніхто не ведае, што прынц усё яшчэ жывы, каб сесть на трон. І гэта значыць, што калі нас раскрыюць, гэта ўсё, ніхто нас не выратуе. Крок першы. Давай знойдзем, дзе тут офіс арміі знаходзіцца. Павінна быць не вельмі складана, улічваючы неабходнасць у салдатах. Нешта, выбачаюся. Нешта ўсё не праходзіць. Нам трэба даць бучку спячаму прынцу, но мы там даволі блізкія з ім, так што я думаю, гэты варыянт ужо быў правераны. Ведаеш, куды мы нам ісці? Як гэта? Не бойся прызнацца, што ты згубіўся і табе патрэбна дапамога. Так, добра, мапа. Мне падабаецца гэты туторыял. Націсніце R1, каб ачыніць мясцовую мапу. Мапу мясцовасці. Калі вы не ўпэўнены, што рабіць, націсніце трохкутнік. Галіца заўсёды мае добрыя ідэі. Альбо яна так думае. Так. Захавацца. Мы былі сябрамі ў дзяцінстве. Так, там нешта флэшбэкі на гэта былі. Я просто хотел проверить вариант, каб яна нам подказала что-нибудь. Так, у нас няма часу ісці куды-небудзь адыходзіць, ну, дэтур. Ну, карацей, мне словы синонім падыходзячы не трапляе ў галаву. Ну, карацей, вошкацца навокал. Калі згубішся, правер мапу і ідзі адразу на галоўную вуліцу, і там ты павінен будзеш знайсці цэнтр арміі. Ну, я называю цэнтрам арміі, таму што рекрутмент мне з галавы улетела. Подозроная жанчына. Няма часу. Вось Элда, яны прям... Так, мы... Што з гэтага? Наперад. Добра, ідзем. Паглядзі-ка на гэта. Новая модель выйшла. Я бы мог хадзіць і раскідвацца заклёнамі як сапраўдны майстар, калі б у меня была одна такая. Вось так і выглядае вялікі горад.
Усе, нават іх маці маюць магічную запальнічку. Так, і так шмат яшчэ розных варыянтаў. Зараз і мне цікава, я сабе таксама ждаю. Yeah, until Так. you see the price tag. І гэта пакуль ты не пабачыш кошты. Can't imagine what it's like having to wave around some shiny stick to use magic. Не магу нават уявіць сабе, як гэта адчуваецца мець гэта самае бліскучую палачку, каб выкарыстоўваць магію. I can whip out magic anytime I like. Я магу заўсёды карыстацца магіяй, калі пажадаю. І я магу нават бачыць маглу ў паветры. Аднак я ўсё ж такі не архімаг. Цуды ніколі не скончваюцца. Феечка і дзіцё Элдан. Вы новыя ў нашым вялікім горадзе? Ну што ж, я прапаную вам быць як мага больш незаўважнымі. Даверцеся мне, калі я кажу вам, што вы дакладна не жадаеце прыцягнуць увагі лордаў і ледзі. Але я спяшаюся. Я кірую гэтым невялічкай крамай гэтай. Вы шукаеце сабе запальнічку. Вось перад вамі штосьці, што можа зацікавіць, як гэта, foreigners. Ну, карацей, не мясцовага. У гэтым выпадку хутчэй чалавека з-за межы сталіцы. Гэтая мадэль зроблена па падабенству да каралеўскага скіпетра і была бы цудоўным сувенірам. Колькі каштуе? You're not really going to fall for that, are you? Ты ж не збіраешся, як гэта? Ты ж на гэта не падашся, правильно? How would you even know what the royal scepter looks like to begin with? Як ты ўвогуле даведаешся, што як выглядае каралеўскі скіпетр? You've really never heard of it. Ты ніколі пра яго не чуў? Wow. Ну, я нават не ведаю, адкуль пачаць. Сімбаль і інструмент суверэнітэта кароны, перадаючыся скрозь пакаленне. Калі паверыць у легенды, у ім знаходзіцца цудоўная магія. Моц, якая можа ўздрыгнуць увесь свет. З практычнага боку, ты можаш назваць гэта самым моцнай магічнай запальнічкай у сусвеце. І ў руках караля яе было дастаткова, каб спыніць уварванне. А зараз ён помер. І нашчадкаў у яго няма. Трагедыя, так? Каралеўская магія амаль бескарысная без караля. Хлопча, ты абраў вельмі дрэнны момант, каб наведаць. Я не ведаю, навошта ты тут, але тут збіраюцца праблемы. Я гэта возьму на ўвагу. Тады слова папярэджвання. Твоё выжыванне — гэта твоя адказнасць. Такая вельмі пазітыўная. Гэта было... Гэта не павінна было... Як гэта? Гэта не патрэбна пужаючае. Але яна мае рацыю, а нам патрэбна быць асцярожнымі. У любым выпадку. У нас няма часу хадзіць навокал і размаўляць з усімі. Нам патрэбна трапіць у армію. Так, чекайте-ка. Просто наперед. Я вельмі спадзявалася, што мы будзем неўзуважныя ў натоўпе, і ніхто нас не заўважыць, што ты Эльда, але людзі тут усё значна больш уважлівыя, чым я думала. Мы не жадаем прыцягваць увагі, але хаваць сваё племя — гэта толькі зробіць усё горш. Людзі Так, людзі могуць табе крыўдзіць, але паспрабуй трымацца. Прасцей сказаць, чым зрабіць, але я ўпэўнена, гэта вельмі важна для місіі. І на гэтым ідзем у офіс арміі, армейскі офіс,
On not know the recruitment center. Армійський офіс, який ми шукаємо, повинен бути тільки прямо напереді. Добре, ні з ким не розмовляємо. Не протягуємо магію, дивні люди з коробками на головах. Со скриночками. Сопроводило нормальная армия, кстати. Не, ну у нас супер миссия есть. Вельми важная, прям супер важная. Цікаво, тут просто места некоторые збираються. Бачите, там кавалочки такие беленькие. И они будто вытягиваются. Офис ось тут. Я нечто мимо пробег. That must be the recruitment center. Это повинен, блин... Мне... Ну, рекруты — это новобранцев. Центр новобранцев. Больше всего. Ты с этого момента будешь вести. Я повинен быть довольно просто. І коли вони почнуть задавати питання, будь ласка, будь щирим, як тільки магчима. Хлусить тільки створить більше проблем. Зробить тебе більш подозроним. Так що, покуль ти нічого не розказуєш про нашу місію, ти будеш у порядку. Удачі тобі там. Винеси їх. Ну, добре. Добре, у тебе тримається. A blue blood, are you? The army's no place for velvet swaddled lordlings. Why? Божух, як їх називають? Ну, короче, давайте так, блакитная кров. Блакитно-кровые просто, ну, это мясцовая шляхта. Шляхтец, так? Я буду коротко. Армия — это не место для таких. Навошта вы тут? Магчыма, ваша шляхетная семья обвалилась под своей живагой. Это так? Родословное вельми дзіўнае вымярэнне для вартасці солдата. Я жадаю запісацца. Гэта дастаткова для вас ці не? Яшчэ і выскачка, так? Добра, лордёныш. Вітаю ахову. Дзе у цябе будзе прывілегія памерці крычачы і... Так. Памерці з крыкам і ў крыві служачы сваёй краіне. Але запомни мои слова. Весь твой гонор развалится на войне. Калі твой труп будзе ляжаць у бруде, паспрабуй выглядаць патрыятычна. Вельмі натхняючыя словы, капітан. Думаеш, што пагрозы набудуць табе павагу, лаяльнасць? Не дзіўна, што ніхто не паважае ахову зараз. Але я зараз тут. Так што я думаю, што каралеўства яшчэ не знікла. Ты навучишься, ты знойдешь, як это? Я поставлю тебя на место. Хопить, лекарам уже хапае і так свої праці. Ідзі і будь удзячна за тое, што ты ўсё яшчэ цэлы. Добра, наступны. Памятаеш гэтага? Гэта каго з іх трох? Я шчыра памятаю толькі вось гэтага хлопчыка, які не капітана, вось, ну, які запісваўся, лордёныша, як яго праклікалі. О, Эльда. Я думаў, што вашыя ўжо давно зніклі. Узрост 18 і яшчэ і сірата. Армія заўсёды можа, як гэта, для арміі такі карысная. Што прывяло цябе запісацца? Я жадаю змагацца за змены.
Lofty words for a gutter rat with an empty coin purse, no? Моцне слово для такого пацука з пустими кишенями, это не? So, what can you bring to our beloved cause? Итак, что ты можешь прапанаваць нашему корпусу? Нейкія здольнасці, аб якіх мы павінны паразмаўляць? Так, мы мацней, мы разумныя, мы трывалыя, мы маленькія, але хуткія, і мы удачлівыя. Ну, вядома, мы возьмем удачу. Я заўсёды быў удачлівым. Я спытаў пра твае здольнасці, хлопча. Добра. Апошняя справа. Зрабі адзнаку, альбо напішы сваё імя, калі ты увогуле умееш пісаць. А вось зараз мы толькі імя практаганісту даем, а вось яму мы дадзім Angry Raleigh. Нагадваю, што імя чалавека, які сядзіць за кампом, Люцик. Вядома, чалавека. Імя протагоніста Angry Raleigh, так? Подписалися. Ти ведаєш літер? Так, ти ведаєш літери, так? Чаму у мяне дыслексія раптоўна прачнулася, ніколі не было літаркі скласці перад сабою, чамусьці яны прям разбегліся раптоўна. Так, ніколі не было такога, я прям дзіўнае адчуванне. Так, так, we'll get some use of you yet. Мы знойдзем табе месца. Будзеш карысным. Добра, Angry Raleigh. Вітаю у ахову. Я ўпэўнены, ты бачыў, ты чуў пра з'яўленне пачвар, так што будзь асцярожан там. Нам і так не хапае людзей, так што будь добрым хлопчыкам і паспрабуй не быць забітым на першым жа сваім заданні. Ты можаш атрымаць свой рыштунак на рэцэпцыі. Стандартная зброя ахоўніка і запальнічка. Належыць каралеўству, так што калі ты яе зламаеш, гэта будзе вычысцена з твайго заробку. А зараз пайшоў. Наступны. Якая ж доўгая чарга. Але мне падаецца, у нас няма ніякага іншага выбару, каб акрамя таго, каб чакаць. Мне падаецца, там можна яго скараціць тым проста, што паразмаўляць з рознымі. О, вось гэтым чалам. Чал. Момент. Скажу, блин, кайфовая гульня, так? Калі бы у нас шмат чаго ў спісе не было бы, і, дарэчы, у мяне ёсць планы, ну, там, не так даўно з'явіліся планы з тым, што мы будзем рабіць далей. Глядзіце, у нас ёсць стыкс, мы яго дакладна праходзім. Пасля яго мы, можа быць, будзем дабіваць Міо, альбо, я думаю, Hollow Knight у першую чаргу даб'ем. Нам там, ну, паглядзіць яшчэ трошкі дадатковы контент, пабавіць час. Я думаю, я нават буду рабіць прыкладна так, я буду рабіць тыдзень па гэтаму самому, па нашаму галасаванню, так? І пасля, і дзесьці там узяць адзін дзень, можа, два, на Hollow Knight. І мы так пару тыдняў будзем гуляць, пакуль не скончым, можа 2-3, можа 3 тыдні, пакуль мы не скончым Hollow Knight, альбо пакуль мне праблемна не стане па грошах з-за гэтага. Вось, паглядзім, што наступіць першым. Вось. Гэта будзем рабіць пасля стыкса, а потым, што мы тут... Вітаю, Юджин. Што мы тут робім? Пакрысе праходзім фантазію. Насамрэч толькі пачалі і завязваецца толькі гісторыя. Мы ўжо гэта праходзілі, проста мне захаванні зніклі, і мне ўсё роўна прыходзіцца гэта праходзіць з самага пачатку. Вось, я спадзяюся, што калі гульня проста шмат месца на кампе займае, і я спадзяюся, што калі я зараз я выдалю, захаванні не знікнуць. Можа быць, варта іх захаваць дзе-небудзь яшчэ сабе, каб яны не знікалі. Я ведаю, чаму яны зніклі. Гэта было на іншым кампе, вось у чым справа. Вось, я зараз разумею. Калі мы гулялі ў папярэдні раз, мне падаецца, гэта было проста на іншым кампе, вось таму і захаванняў не засталося. Можа быць, яна і ў воблаке не... Яна ў топе была? Не-не-не, гэта ж па рулетцы сёння. Сёння чацвер. Сёння рулетка была.
Вось. А пятнічны стрым у нас галасаванне скончваецца праз 10-50 хвілін. Вось. Планы пасля стыкса. Будзем гуляць па гэтаму самому пару лет з цэлымі тыднямі, так? Ну, акрамя пятніцы. І я сабе адзін, можа, 2 стрымы вазьму на Hollow Knight, каб дабіваць яго. То бок, ну, дадатковы контент. Вось прыкладна такі план, а пасля гэтага я думаю, ёсць высокая верагоднасць, калі вы будзеце працягваць яшчэ далей прасоўваць Divinity Original Sin 2, таму што гэта можа заняць там месяц, можа паўтары, пакуль мы пройдзем стыкса. Калі Divinity Original Sin 2 будзеце ўсё яшчэ актыўна прасоўваць, то я зладжу серыю стрымоў па Divinity Original Sin 2. На Ale Abbey адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Можа быць, нават. Пайшлі чуткі, што можа быць мы будзем поўнасцю праходзіць Original Sin 2. Але толькі пры ўмове, што вы будзеце актыўна галасаваць далей. Я бачу, я забайцяў. 9500 на Divinity Original Sin 2 адпраўляецца. Так. Гэта было не так, Галіца кажа, гэта было не так праблемна, так? Нам лепей стаць у чаргу, аднак, але альбо яны пачнуць падазраваць што-небудзь. Таксама записываешься? Чарга пачынаецца за мною, так што альбо табе патрэбна хтосьці яшчэ, але штосьці яшчэ. Ты сапраўды... Так, давайте не дадзёбвацца за чалавека. Я ўпэўнены, што ты думаеш аб той же самай рэчы, што і яны. Калі дома ёсць стейк, то навошта увогуле магло прыцягнуць мяне сюды запісацца ў краёўскую армію? Я скажу, што ў мяне проста свае абставіны. Я валанцёрую, каб змагацца, каб абараніць каралеўства. Як бы дурна гэта... Як дурства гэта ці не. Добра. Чал? Ты такі малады, навошта ты записываешься? Ну, я так разумею, што не той, каб шмат выбару, калі у цябе няма працы альбо грошай. Рів, я так разумею, гэта мясцовыя грошы. Ну, давайте рівы прымушаюць гэты сусвет вярцецца, так? Ты же жадаеш магічную запальнічку. Калі жадаеш, то стань у чаргу. Добра. Яны кажуць, што племя не важна ў арміі, але, магчыма, паставіць мяне наперадзе як мясны шчыт. Не той, каб я магу знайсці лепей працу. Хацелася бы мне служыць лорду Луісу. Яго армія пабудавана на гонары, і нават Паріпус там мае шанец. Халера. Я прыйшоў запісацца, таму што я чуў, што я магу хутка тут зарабіць хутка ріваў. Але яны прымусяць мяне працаваць каля крыповага Эльды. З Паріпусам я яшчэ магу вытрымаць, але Эльды ўвогуле пужаючыя. Дзе ты гэта чуў? Ўвогуле прамаўчым. Можаш нічога не казаць. Я магу сказаць ахоўніку, што ты дзіўна на мяне паглядзеў, і ён выкіне цябе адсюль перад тым, як ты можаш увогуле... ён адправіць цябе на віселіцу перад тым, як ты можаш увогуле міргнуць. І можаш не клапаціцца наконт таго, што кагосьці клапоціць, што скажа Эльда. Цябе павесяць. Табе лепей трымаць сябе... Дазволь яму казаць, што ён пажадае. Змагацца з кемсьці такім, як ён, толькі бы згубіш энергію. Добра. Чарга-то не сыходзіць. Опа. Опанькі. Золоты светлячок. Чамусьці. Я ж зусім паразмаўляў, так? Ну добра, давайте стаіце з гэтым чэлам. Не, пачакайце, я зусім паразмаўляў ужо.
А, я стаў у калейку, усе, у чаргу. Я не стаяў. Я думаў, што патрэбна размаўляць з шаламі, а насамрэч патрэбна было стаяць. Я чуў, што яны маюць позіркі, што? А, яны ўжо типу заўважалі пачвар. Вось. Што, пра здаравенных пачвар? Ты думаеш, за гэтага у нас так не хапае солдат? Лепей бы яны нам пра гэта сказалі. Як яны іх клічуць? Штосьці так, як хум, там людзі, люд. Карацей, здаравенныя пачвары ў гэтым сусвеце гэта людзі. Наступны. Яшчэ адзін клімар. Пачакай-ка, не. Ты не падобны на іншых. Дакладна не. Эльда? Першы, якога я бачыў. Руш. Тут прыярытэт ёсць. Мы сквайраў і дзяцей ужо ўзброіваем запальнічкамі, так? Толькі губляць добрую зброю. Лепей яна трапіць у мае рукі. Давай яе сюды. Адкрытая сіла і абразы. Сусвет увесь перед твоими ногами. Весь под твоими ногами, под твоими, не перед твоими ногами. Жадаеш яшчэ раз паўтарыць, хлопча? У нас ёсць свае нагоды, каб запісацца, а зараз вяртайся ў чаргу. О, яшчэ адзін такі моцны клімар, так? Думаеш, твае прыгожыя словы будуць параўне з сілай Русанта? О, забудься пра племёны. Гэта не пытанне гонару. А зараз ты нам павінны выбачэння. Так, ніякай бойкі тут. Ты в парадку? Так. Это было пужаюче. Не дай ему забраться под скуру. Усе людзі... так. Гэта ўсё, што людзі такія, як ён, жадаюць. Пабачымся. Паспрабуй там не памерці. Клёвы хлопча. Калі ласка, не ускладай маю працу. Трымай сваю запальнічку. Зараз большасць з іх ідзе адразу са сваімі крышталямі маглы. Так што з практыкай усе могуць карыстаць магію. Ну, да пэўнага ўзроўню. Это не такая рэч, якую ты можаш пачаць рабіць добра за дзень. Пакуль што для новенькіх, як ты, лепей сканцэнтравацца на выжыванні. Вось яна, запальнічка ў яго таксама ёсць. Капітану, з якімі размаўляў перад гэтым, у яго таксама такая была. Магчыма, яны маюць вельмі розных кшталтаў, як я бачу на галоўнай вуліцы. І гэта вазьмі яшчэ. Абараняй гэта сваім жыццём. Мапа. Добра. Гэта сапраўдная мапа. Вельмі гэта небяспечна нават проста рабіць гэта самае, проста рабіць абрысы дзікай мясцовасці, але гэта поўная дэталяў. Толькі ваенныя могуць такое зрабіць. Слухайце, новенькія. Маё імя капітан Клінгер. І з гэтага моманта вы усе чвары, я не ведаю, miserable lot, не бы галоў не прыходзіць, вы мелкія пад маім кіраваннем. Я упэўнены, што вы чулі, як нашыя сілы вельмі заняты пахаваннем яго каралеўства, каралеўскай велічнасці. Я не ведаю хізмажасці, мне патрэбна знайсці адпаведнік. Але калі ты так
On Kushi security detail. Think again. Я пропущу гэта просто. Спачатку вас адправяць у крэпасць на паўночнай мяжы, дзе вас будуць трэніраваць у сапраўдных ахоўнікаў. Вітанчыкі, паладзін. Я гамость. Вось, дзякуй вялікі, мне слова не про ўсё. Просто ваша мосць, яно не мае сэнса, калі перад табой няма, тыпу, альбо васпане, ну, тыпу... Я гамость. Дзякуй вялікі. Гэта прям дапаможа. Аніме нейкае, ну, па сутнасці студыя Atlus анімешныя JRPG-шкі робяць, але гэта JRPG. Прям JRPG ад японцаў. Ад стваральнікаў персоны, Shin Megami Tensei, вось гэтых серый. Вітаю, Медайгорый. Вітаначкі. Галасаванне ў нас кончуецца пра 40 хвілінак, нагадваю, а сёння ў нас трохі скарочаны стрым, таму што ўсё яшчэ трэба ездзіць з дакументамі і... Нікчэмы. Так, Miserable Lot. Не няшчасная, вось тут нікчэмы, ён хацеў сказаць. Я просто, как вы разумееце, спрабую стрымаць тэмп у першую чаргу, таму што тэкст тут да халеры. І калі я неправільна там хаця бы 10% словаў перакладаю, нават альбо просто сінонімы падбіраю пад гэта не настолькі губляе сэнс. Яно не настолькі важна. Вось. Вось, але дзякую, што падказваеце, гэта важна. Ну, тыпу, я, калі не магу, мне ўсё сіноніму слову галоў не прыходзіць, і галоўна, каб я згадаў яго, калі наступны раз яно з'явіцца. Так. Наши ветераны там навучаць вас адной... адной рэчы, якая вам спатрэбіцца навучыцца, калі вы выжывеце. Болю. Ідэальна. Гэта дакладна там, дзе схаваўся наш кантакт. Нагадваю, мы пранікаем у армію каралеўскую для таго, каб звязацца з нашым кантактам, які можа нам дапамагчы. Мы, як галоўны герой, давайте трошки адступлю назад і распавяду самую галоўную падзею ў каралеўстве. У каралеўстве помер кароль. У яго няма нашчадка, у яго быў прынц, якога забілі. Кажуць, што забілі. Вось, але справа ў тым, што мы якраз таки, гэта агульнае тое, што адбываецца ў каралеўстве, але мы адзін з тых, хто ведае, што прынц яшчэ жывы, ён знаходзіцца пад праклёнам. І зняць праклён мы не ведаем як. Самыя лепшыя магі, якія схаваліся разам з прынцам, яны спрабуюць вярнуць яго да жыцця, і зараз вельмі важна вярнуць прынца, таму што інакш пачнецца, хутчэй за ўсё, грамадзянская вайна. Ёсць чалавек, якому можам давяраць, ён знаходзіцца ў арміі, ён там, па тыпу, ну, схаваўся. Вось, і нам трэба да яго дабрацца і выйсці на сувязь. Ён якраз такі знаходзіцца ў крэпасці, у якую нас адправяць. Насалоджвайцеся сённяшнім адпачынкам, пакуль... Таму што гэта будзе апошні раз, калі вы поўнасцю выспіцеся. Зараз вы вольныя. Прынц Трыга? Не, там крыху... Там, тыпу, як пад праклёнам, тыпу, прям бачна, просто спіць. Глядзі на ўсіх гэтых іншых рэкрутаў. Ім сапраўды вельмі патрэбны новыя людзі. Дакладна, я ведаю, што ты ўсё яшчэ не ведаеш, як выглядае наш кантакт, але ён пазнае цябе па твайму мячу. Ён таксама адразу будзе ведаць, чаму мы прыйшлі. І не клапаціся, я яго пазнаю. Ну і гэты... Як гэта? Charming. Гэты капітан, магчыма, мае рацыю. Нам лепей адпачыць да заўтра. Пацалаваць трэба. Гэта ўжо прапановы былі. Справа ў тым, што наш галоўны герой, прынц з'яўляецца яго сябрам дзяцінства. Так што, ў прынцыпе, калі гэта варыянт хоць камусьці прыходзіў у галаву, ужо рабілі. Стрыгі, падаецца, былі. У галоўнага героя гетарахрамія, я не ўпэўнены, магчыма, гэта фішка ўсёй расы, але раса вельмі, ну, нешматлікая, і мы ў сталіцы зараз, дзе ніхто нават не бачыў нас, ну, такіх, як мы. Вось, хутчэй за ўсё, можа быць, гетарахрамія нармальна для гэтай расы. Я не ведаю. Ну, па сутнасці, яна як бы так, яна гетарахрамія, просто што яна можа быць нечым незвычайным для іх. Наш гатарь адпраўляецца 500. Мы не туды цалаваў. Блін, дакладна.
Треба було у правильне місце цілувати, а не туди, а не як звичайно. Так. Отпочить. Hey. Ти не спиш? Ні, я сплю. Nope, I'm asleep. Good night. Haha. Very funny. Ага, вельми смішно. Look, I just. У лобіка не тое, што вы падумалі. Мы нічога такога не падумалі. Усё ў парадку. Слухай, у мяне ў галаве шмат чаго. Не вельмі магу заснуць. I'd heard about what it was like in the capital, but still. Я чула, як яно ўвогуле будзе ў сталіцы, але ўсё яшчэ. Спачатку, так, калі ты чуеш і калі ты бачыш усю гэтую прадузятасць у адкрытую, гэта шмат. Ты ў парадку? Яно прасцей ніколі не будзе. Yeah, I could tell. Так, я магу паразумець. Try to put it behind you, okay? Паспрабуй забыцца на гэта, добра? Some people are even saying it's the lesser tribe's fault that the monsters are showing up at all. Некаторыя нават кажуць, што гэта віна малых плямёнаў у тым, што пачвары ўвогуле з'яўляюцца. These are the same kind of people who burned down your village, remember? Чаму мы спім у паліто? Я не ведаю, гэта сусвет фантазій. Ну, типу, гэта ўвесь сусвет фантазія называецца. Мы ў каралеўстве эйфарія. Я не думаю, што тое, што мы ў паліто спім, гэта самая дзіўная рэч, якую вы пабачыце, тым больш, што, гледзячы на ўсё, там не вельмі цёпла у гэтым пакою. Гэта дакладна такія ж самыя людзі, якія спалілі твою вёску, памятаеш? Я б аб гэтым лепей не думаў. I'd rather not think about it. Маеш рацыю, выбач. Я больш не буду пра гэта. The prince was kind to take you in. He cared more about who you were than what you were. I can see why you. Это вельмі добра было з боку прынца. Ён клапаціўся цябе. Ён больш клапаціўся аб тым, хто ты быў, чым што ты быў. Я разумею, чаму ты бы хацеў яму адплаціць. Oh, speaking of, he's the one who gave you that book, right? Гэта піжама такая для мажораў. Блін, дакладна. І вось гэта на галаве... Дарэчы, я вось не ведаю, яго обручы гэты на галаве, ён, тыпу, абавязковыя? Таму што гэта можа быць як і мясцовыя вось гэтыя запальнічкі, можа быць магічны артефакт нейкі. Цікава проста, што заю. І гаворачы пра гэта, ён жа даў табе гэтую кнігу, так? Магу я яе паглядзець? Так? Sure, I guess. I gotta say, I've been curious. Павінна сказаць, мне было вельмі цікава. Thanks. Дзякуй. Кніга, якая расказвае пра наш сусвет. Я кажу, тут як бы ўсё перавернута, па сутнасці гэта сусвет фантазій, які бачыць, ну, тыпу, прыдумвае наш сусвет. Вось такая прыкладна тут падыход, прыкладна, я не ведаю. Я, на жаль, не так шмат нагуляў, хацелася б больш, конечно. Але то фігня, вось чаму фея у бодзе пытаннічка. А што не так? Я думаў, феечкі толькі так і лётаюць. Ты гэта называеш... Гэта ж... Як гэта? Гэта тое, што называюць фантазійнай гісторыяй, так? То бок гэта фантазійны сусвет, які прыдуманы аўтарам. Прынцу падабаліся такія гісторыі. Давай-ка пабачым. Кажуць, што малады падарожнік быў здзіўлены сусветам, які ён пабачыў вакол. У гэтым сусвеце было толькі адно племя. Усе людзі прымалі адно аднаго. І ніводная душа не была народжана ў дыскрымінацыі. То бок нават аніякіх феечак. Падаецца, што менш розніцы значыць менш аб чым увогуле спрачацца. У такім сусвеце няма неабходнасці ў магіі. Мегаполіс, які пабудаваны толькі праз навучанне і працу. Вежы шкла, якія дасягаюць нябёсаў. Бяспечныя ночы без аніякіх цёмных ценяў. Занятыя вуліцы, па якім лёгка падарожнічаць.
І ў законах гэтых эмацыянальна задаволеных людзей напісана усе жыццё раўны. О, я бачу. Ніякай магіі, ніякай канфлікта плямёнаў, роўнасць для ўсіх. Сапраўды гучыць як фантазія, але вельмі дзіўна адчуваць сябе, як это, зайздросціць прыдуманаму сусвету. Што, ўжо заснуў? Ты же ведаеш, наколькі мне складана перагортваць гэтыя велічэзныя старонкі? Ну добра. Я проста больш потым пачытаю. Добрай ночы. Ці гэта плаўкі? Ну, я не разбіраюся. Ты мне падкажы. Так, давайте захаваемся, потому что не хочется згубіць прагрэс яшчэ раз. Прапануеш узарваць вежу Арасакі? Я не ўпэўнены, мне цікава, а ці гульня мае сегмент типу ў рэальным сусвеце? О, дарэчы, флешбэк. Shouldn't you be resting? I'm fine. In fact, I'm glad we have this chance to talk. I've been reading, and I hope that someday we can make our kingdom like the place in this book. You said it was some kind of fantasy novel, didn't you? Our lives are decided at birth, by tribal purity, or by the differences that make us who we are. I don't want that to be the world we live in. The Elder here are a perfect example. If you'd not sheltered me, I would never have survived. And yet, they burned your home down. It's tragic, and no one should have to suffer so. Someone needs to fix... You okay? Don't push yourself so hard. Reality is much too cruel. I know that. But I'll fight it. I'll fight to the end. I'm a prince. But I need to be a hero. One worthy of the throne. A hero? One who can lead. A beacon who will pierce the darkness when all seems lost. My father taught me that. In his stories, the kingdom was full of legendary heroes. So I can't give up. In my ideal world, people can believe in their future. Their birth doesn't matter. Not that I expect it will be easy. I believe in you. Familiar words. When I'm down, when I struggle, you're always there to help me through it. Let's do it. You'll be a hero. Trust me. I won't give up either. Trust me. Until arrival at the northern border fort, one day remains. За дзень до таго, як мы прибуваем у крепость.
Чаму іх усіх рыўкі ў вочы лезуць, і як яны пасля гэтага не касавокія. Мне падаецца, гэта міф увогуле пра касавокасць ад грывак. Таму што я чуў яе не раз. І ні разу гэта не было, тыпу, праўдай. Прям ні разу. Мне падаецца, гэта проста міф нейкі, я не ведаю, які адкуль узяўся. Бойчыкі нейкія, ну, трохі ёсць, але, ну, з прынцам зразумела, прынц пад праклёнам, так? Ён хворы, капец, тыпу, прям бачна, што ён проста, ну, яму складана расці ўвогуле. Так. Цікава, як далёка мы прасунуліся. Давай-ка знойдзем наше месца, куды мы адпраўляемся. Паўночны мяжовы форт. Ну, гэта, па сутнасці, падарожжа, і пакуль... Вось цікава, так? Вось нам выдалі мапу. Я так разумею, усю яе можна будзе наведаць, так? О, прыкол. Блін, пачвара, вы глядзіце, які кракен цікавы. У іх жа пачвары людзі, ну, тыпу, у гэтым свеце яны самыя велічэзныя пачвары яны называюць людзьмі. Вось, яны там вельмі дзіўна выглядаюць. Калі мы швандаліся для прынца, то мы не проста сіротка. Не, ну мы сіротка так-то, просто неяк так склалася, што нам пашчасціла, карацей. Мы сіротка, якога хоць і спалілі хату, але, скажем так, пашчасціла больш, чым іншым сіроткам. Таму што ён трапіў у фавор да прынца. Так, паўночны мяжовы форт. Это месца, калі будзе наш контакт, так што спадзяёмся, што мы хутка яго знойдзем. Усё, што мы можам зараз рабіць, гэта адпачываць. У нас заўтра складаны дзень. The carriage transporting the new recruits arrives at its destination. The northern border fort. Паўночны мяжовы форт. Гэтая вежа была пабудавана, гэтая крэпасць была пабудавана падчас... Блін, я не буду паспяваць. And to combat the rising waves of monsters, fresh-faced soldiers disembark from their coaches at the foot of a steep ascent to the fort, the first of many uphill battles. Потом перешкаджаешь? Что? Дык вось, пра што казала, што гэты форт пабудаваны як мяжа супраць надыходзячых пачвар, і ён насамрэч знаходзіцца на пагорку і там серыі пагоркаў, і мы зараз прыйдзецца пакінуць целехі, я так разумею, што прыйдзецца ўжо пехам узбірацца да яго. Потым перакажаш, так, я проста не зразумеў, што гэта катсцэна. Вось, я думаў, што гэта, ну там наратыўшчык зачытвае, я яшчэ далей буду скіпаць, але не, гэта была катсцэнка. Нарэшце, я адчуваю свае ногі. Слухайце, сюды. Баявое поле бою, гэта не месца, каб сядзець на сваіх дупах, і мяжовы фронт заўсёды бойка. Прызыў да зброі можа прагучаць у любы момант. Падымайцеся. У вас ёсць гонар, каб служыць пад камандаваннем капітана Клінгера, гэта ён. Герой вайны, тактык, майстар зброя. Калі я зарабіў гэты ранг у акопах, выкаваны крывёю маіх... Пазбавьте мяне ад іх яго прамовы. Скажы, сябра, мне цікава, што гэта за кніга, якая цябе так прыцягвае так твою увагу? Складана патлумачыць. Some kind of fantasy novel, you said? Нейкая... Як это? Пачакайце-ка... Лог? Што я сказаў? Нічога не прагаварыў. Нейкая фантазійная навела, так? То бок яна апісвае лепшы сусвет, утопія, магчыма. Мне таксама падабаецца чытаць. Але гэта не падобна ні ў адную кнігу, якую я раней чытаў.
When the late king took the throne, he was quite the idealist Ведаеш, himself. калі памерла кароль заняў трон, ён быў даволі ідэалістам. Under his rule. Ён зрабіў шмат, ён вялікія claims. Типу, ён заявіў даволі шмат чаго наконт аб'яднання ўсіх людзей пад яго Never managed to do кіраўніцтвам. it in the end, of course. У выніку ніколі гэта ў яго не Reform takes атрымалася. more than high-minded, eloquent speeches. Рэформы займаюць больш, чым проста прамовы. Магчыма, ён быў аслеплены гэтым таксама. Listen to you. A babe with his first sword thinking he knows better than a king. Паслухайце толькі яго. Дзіцё з яго першым мячом думае, што ён разбіраецца лепей за караля. Завалі-ка сваю хлебарэзку нікому не цікава. А цябе ніхто і не пытаў. Something to say? Жадаеш штосьці сказаць? Go on. Давай, я I'm слухаю. listening. Давайте выбачымся. Бо бойкі толькі не хапала. See? Зяпу. Take a cue from your Дзякуй friend вялікі. in a lesser tribe. Я синонімы просто на ходу падбіраю. Бачыш? Табе лепей прыслухацца да парад свайго сябра з малага племені. Well, Clemar, I'll let it go this time. Ну, Клемар, Only because I like я your адпушчу цябе ў гэты раз, але толькі таму, што мне падабаецца твой сябра. yourself. У наступны раз трымай свае скаргі пры сябе. That's the last thing I need. Though I suppose I deserved it in part, speaking ill of the dead and all. Гэта апошняе, што мне патрэбна. Але я заслугоўваю, і мне падаецца, што я гэта заслужыў. Дрэнна казаць аб мёртвых і ўсё гэта. My mouth tends to get ahead of my thoughts sometimes. Although I'm glad a bad habit seems to have drawn us together. Мае вусны час ад часу хутчэй за мае думкі. Аднак... Так. Аднак я шчаслівы, што дрэнная звычка, як это... прыцягнула нас бліжэй, гучыць занадта трохі, але карацей аб'яднала нас. Вось. Oh, never got round to an introduction. I'm Stroll. Выбач, ніколі не было часу прадставіцца. Я Строл. Леон Строл. Сын графа Халіі. А ты? Я Энгер-Релеф. I have that right? Энгер-Релеф? There's a certain weight to it. У яго ёсць пэўная вага. Чулі? Чулі? Даспехі ў іх агонь. Не гаржет, а БДСМ ашыйнік. Не, дык гэта ж магічная прылада. БРСМ нашыйнік. Божух, ну не, фу-фу-фу. For what it's worth, my title doesn't mean much. Але, як бы ён не гучаў, мой тытул нічога не важыць. Тут і зараз мы ўсе роўныя. By the skin of my teeth. Now, where was I? Right. As for you, fresh meat. Ён там усё распінаўся. А вы, а наконт вас, дзе я скончыў? Так, добра, для вас свежага мяса. Someone help! Хтосьці дапамажыце. Is that a soldier? Як на мяне глядзіць, рамасіш? Пакуль не, але падаецца, да гэтага ўсё ідзе. Hey, speak to me, man. What happened? Размаўляй са мной. Блин, адказвай мне, што здарылася? Слухай, будь асцярожан. Гэта занадта... І вырубіўся. Ён не адзін з маіх. Магчыма, хтосьці захоўваў форта. Гэтыя клятыя Vultures. Пушкі гэтыя. Блин, забыўся. За мяжой. Яны, магчыма, пачулі пра смерць караля. Вітаю, Найн Рэйвенс, дарэчы, так, вітаночкі. У любым выпадку, наперад, рушма да форту. Я застануся тутка праверыць яго раны. Ты жадаеш, каб мы пайшлі наперад? Самі. Send a team to back to ask for. Мог бы хотя бы даслаць каманду, каб...
first step. Я ведаў, што першае, што вы зробіце, што то напужаецеся. Калі вы жадаеце падціснуць свае хвасты, няўжо ты здраднік нашай справе? Ахоўнікі не маюць ніякага... Сярод ахоўнікаў няма месца для... Як гэта? Божухна. Чаму... Што... Адкуль, чаму у мяне словы разбегаюцца? Так, Cowards. Па-першае, Cowards. Добра, мне падаецца, ламаюся. Нягледзячы на тое, што яшчэ 2 гадзіны стрыма не прайшло, а у мяне ўжо крыху сінонімамі пачынае крыніца перабівацца, так? Так. Для такіх як ты, давайте так. Ты частка каралеўскай арміі. Схавай свой страх, змагайся з гонарам, і заўтра жа мы атрымаем сабе медалі. Баязліўцы, так, баязліўцы, вось. Просто абсалютна прям блок, типу, слова, кавард, і толькі гудзіць у галаве. Ён мае рацыю, мы ваяры. Там наверсе наш першы шанец, каб на гонар і річес, багацце. Пракляты буду я, калі я гэта згублю. Ідзем. Damn it. Well, I suppose this is what we signed up for. Onward. Лучше ж гэта ж гриф, сервятник. Я ведаю, што птушка, праблема у паралельным перакладзе, асабіста калі ты робіш так шмат тэксту, у тым, што, ну, карацей, паспрабуйце гэта прабіць 2-3 гадзіны нон-стоп, просто перакладаць тэкст і херачыць яго, так? У пэўны момант у вас зламаецца ваша перакладалка. Я кажу, типу, з досвідам стрымоў за 2 гады, 2 ўжо з хрэнам гады, вось, я магу сказаць дакладна, што стала лепей, я ламаюся не праз паўгадзіны, праз 1,5-2 гадзіны, калі шмат тэксту, вось, як у JRPG-шках, у проста RPG-шках, калі шмат тэксту, але, ну, у лепшы дзень там больш можа быць часу, у горшы менш, але глобальна прыходзіцца кампраміснічаць. Калі ідэальна перакладаць кожны сказ, вы згубіце, типу, по 10 хвілін на сказ, а гэта бессэнсоўна. Трэба трымаць... Стамляешся, так. Насамрэч, галава, яна, типу, мае абмежаванне, пэўна. Яна просто перастае у пэўны момант просто падкідваць табе дастаткова на свежую, нармальна, типу, калі, вось, ну, пачатак толькі, альбо ты, ну, просто адпачыўшыся такі, у настроі нейкім падыходзіш, я не ведаю, як гэта апісаць. То яно ідзе лёгка, і ты, в прынцыпе, можаш высидзець там спакойна некалькі гадзін. Вось, а час ад часу просто словы не ідуць, таму што пераклад гэта свая трэніроўка, пераклад гэта складаней, чым просто размаўляць на ангельскай, я скажу. Таму што толькі дзякуючы стрымам я навучыўся ўвогуле перакладаць, таму што я некаторыя словы я прям не ведаю, як яны перакладаюцца, таму што я ведаю адчуванне ад слова, я не ведаю яго, тыпу, я ніколі не гугліў гэтыя словы на беларускай, на расейскай, я толькі на ангельскай гэтыя словы і гугліў. Вось, і іх так і вучыў. Вось такая штука. Трэба Руді падключыць, ён 80-й левел у синхронным перакладзе. Я ўвогуле здзіўлены, як ён так керачыць, але наколькі я ведаю, што... Не, ну ладно, ён з расейскай можа перакладае, але мне бы і з расейскай было бы складана перакладаць. Вось. Калі з ангельскай, я ведаю, што ён карыстаецца, гэта ён жа вынайшаў гэтую, можа не вынайшаў, але як мінімум падкінуў і мне ідэю, я тады карыстаўся актыўна. Просто ставіш тэлефончык з Google Lens, вось, і праз Google Lens сядзіш і просто читаеш тэксты, якія аўтаматам перакладзены. Не самы ўдалы, але, типу, ты можаш велізарныя просто сцены тэксту фігачыць, не вельмі напружваючись, таму што гэта прям, ну, гэта складана. 10 хвілін застаецца да канца галасавання, зверху ёсць таймер, чат, але улічвайце, што таймер выйдзе роўна ў 12:00 па Польшчы на маім кампе. То бок вам можа яшчэ паказвацца, типу, 30 секунд, таму што залежыць ад вашай затрымкі з твіча, яна у кожнага можа быць рознай ад паўсекунды да 30 секунд. Вось, так што улічвайце гэта, калі вы паспрабуеце там неяк прасунуць штосьці сваё, улічвайце гэта. Тое, што будзе праз 10 хвілін, ужо менш, чым праз 9 хвілін. Тое, што будзе на першым месцы, тое ў нас і перамагае. Так у нас скончваецца галасаванне. Добренько, далей. Халера, я думаю, што гэта на тое, што мы падпісаліся. Рушым наперад да форта.
Я толькі зараз, блін, я з'явіўся гэты шалом, і ён, тыпу, просто... Па-першае, адкуль ён у яе, таму што, мне падаецца, першае, што яна рабіла, яна, ну, не свяцілася нідзе, то бок, ну, ніхто не абмяркоўвае яе, можа быць, яна сябе магіяй хавае, альбо нешта такое, таму што яе ніхто не заўважае. Вось, але шалома яна адкусьці здабыла сабе, баявая такая. Слухай, у мяне вельмі дрэннае адчуванне наконт гэтага. Гэта складана патлумачыць, але там быццам бы смуроту ў паветры, і ён становіцца ўсё мацней. Эй, нешта здарылася? Пачакай-ка, гэта што? Феечка, ты што, яе сам злавіў? Яна са мною. Так, і ў мяне ўвогуле ёсць імя. Гэта Галіка. Вы разам падарожнічаеце? Ты даволі добра хавалася ўвесь гэты час. Ну, я не ждала, каб усе тут пачалі гэта абмяркоўваць. Але ў нас ўсё яшчэ большыя праблемы зараз. Я не магу скінуць гэтае адчуванне. Трэба быць асцярожнымі. Трэці варыянт? Тыпу... Першы гэта... Вось там злавіў, другі быў варыянт... Яна са мною, а трэці які? Я не бачу ніякай феечкі. Вось такі, так, дакладна. Якая феечка? Не бачу ніякай. А мне падаецца, мы ў папярэдні раз гэты варыянт абіралі. Я просто зараз прытрымліваюся таму, што мне парэкамендавала яна, тыпу, няма сэнсу прыкідвацца, плусня толькі больш падазрэнняў прыцягне. Але я ведаю гульні Атлуса, яны у большасці сваёй рэплікі ў дыялогах ні на што не ўплываюць. Тыпу, яны не вельмі ўплываюць. Звычайна толькі на наступную фразу, але бываюць выпадкі, калі не. Бываюць, яны важны у гульнях Атласа, гэта звычайна звязана з актыўнасцямі, звязаныя з персанажамі. То бок тое, што вы абіраеце, падвышае, напрыклад, адносіны з персанажам, альбо не падвышае адносіны з персанажам, вось такое. Але не ў звычайных вось такіх катсцэнках, а звычайна ў актыўнасцях з персанажамі. Так, гэта фея, гэта тульпа, ці як там? Я бачу толькі галоўны герой? Не, як глядзячы на гэтага чэла, яна насамрэч проста хавалася, проста хавалася. Яна не можа стаць нябачнай для кагосьці. Проста яна валодае магіяй, і я думаў, што можа быць гэта так працуе, але, ну, нейкім чынам яна схавалася ўвесь гэты час ад усей каманды. То бок рамансім, усіх рамансім. Так, згодны. Я буду выконваць загады, але не збіраюся гэтага канапнага генерала адсылаць мяне не на смерць. Давай-ка выйграем сабе момант і потым адправімся, калі будзем гатовы. Я ж спадзяюся, ты ведаеш, як выкарыстоўваць запальнічку, так? Я так не ўпэўнена, ён ніколі яе не карыстаў. Усё ж такі, я маю на ўвазе, ён жа звычайны хлопча. Так што не той, каб мае шанс вялікі. Справядліва. Добра, заставайся за мною, і у цябе будзе ўсё ў парадку. Я абяцаю, што не дам табе памерці. Строл наш новы хаўруснік. Храбры ваяр, які спрабуе схаваць сваю шляхетнасць. І ён стаў тваім хаўруснікам. О, гэта дрэнна. Я не думала, што табе прыйдзецца з кімсьці ўвогуле змагацца. Я толькі спадзяюся, што наш кантакт у форце ў парадку. Давай будзем асцярожнымі і спадзяемся, што мы яго знойдзем. Ён баксёра нагадвае, дарэчы, так? Сапраўды. І па характару трохі, тое ж самае. Гэта нечаканы паварот падзей. Але, калі ласка, не забывайце пра нашу місію. Я ведаю. Будь асцярожен, наш контакт павінен быць унутры, і нам проста патрэбна яго знайсці. Ты так хутка бегаеш? Што ты там казаў? Ты сказаў наконт хаўрусніка? О, нічога. Я проста клапацілася наконт салдата ўнутры. Разумею. Ну, што бы ні там ні было, сітуацыя мяне таксама клапоціць. Давай пойдзем унутр. Экшон? Так, зараз бойкі будуць. І ў канцы босс яшчэ.
чалавеча. Stand your ground! Charging! Pursue! We have to help the survivors. Пошли ў армію, нам дакладна не прыйдзецца ні з кім біцца. Ну, план быў толькі з кантактам звязацца. Гэта, па сутнасці, было толькі для таго, каб звязацца з кантактам, і ўсё. Разлік быў, што мы тут дабярэмся, наша місія выканана на гэтым моманце, я так разумею, альбо частка проста гэтай місіі. На халера, гэта жудасна. Так шмат памёрла. Гріус, я спадзяюся, з табой усё ў парадку. Няма часу... Мы не можам губляць часу. Калі мы будзем шукаць, мы можам знайсці кагосьці, хто ўсё яшчэ жывы. Ніхто з іх ўжо не дыхае. Халера, мы занадта спазніліся. Але могуць быць яшчэ. Давай працягнем шукаць. Вітаю, Пэтэйта. Ютуб накінуў 17 центаў за апошні сотні. І гэта не халеры сабе, я табе скажу. Вау-вау. Ты прям багаты. Так. Оп. Напала пачвара. Што за халера з ёй? Яна вельмі падобна на пачвару, якую мы бачылі раней. Яна менш, але ці гэта таксама чалавек? Мне падаецца, нам прыйдзецца з ёй змагацца. Пачакай, калі гэта чалавек. У нас хоць ёсць хоць нейкі шанец? Яшчэ большая нагода, што мы не можам дазволіць ёй проста хадзіць. Нагадваю, што до канца галасавання застаецца менш за 2 хвіліны. Нават 1 хвіліна застаецца. На Hollywood Animal управляецца 1000, дзякуй вялікі. Вы бачылі гэтую пачвару на гэтым нашай паўнамоцтве ўсё? Гэта чалавек тут, у гэтым сусвеце. Так, мы не можам проста ёй сысці. Даверся мне, я ўжо ведаю пра іх. Акрамя таго, наша адзіная надзея зараз гэта аб'яднацца з іншымі сіламі і змагацца разам. Ты згодны? Я згодны. Я шчаслівы бачыць, што ты ўсё розум у цябе яшчэ на месцы. Пакуль ты з намі, мне падаецца, у нас усё яшчэ ёсць шанец. І на Hollywood Animal яшчэ 1000, дзякуй вялікі. Папярэджваю, што калі ваша гульня не пераможа, нічога дрэннага не адбудзецца, таму што ў яе ўсё яшчэ здаецца шанец у рулетцы, альбо на наступным тыдні, альбо пакуль не пераможа, карацей. Любыя гульні раней ці пазней перамогуць. Звычайны амерыканец. Ну, падобна. Яйка, страла, вось гэта ўсё. Галасаванне амаль скончылася, і у нас Total War Empire. Віншую VRV Gaming, не заснайперылі ўсё на месцы. Добра. Гуня ўжо перамагла. Давайте, я звычайна раблю, глядзім трэйлеры на пятнічны стрым, звычайна, калі я не забываюся. Праблема ў мяне ў тым, што я бываю, просто забываюся пра гэта. Давайте я зараз вам трэйлер пакажу. Для тых, хто не знаём серыяй Total War'аў, гэта глобальныя стратэгіі, якія маюць даволі фішку такую цікавую, заўсёды мелі ў сваёй серыі, гэта вельмі старая серыя. Яны заўсёды мелі такую фішачку, што у вас ёсць глобальная стратэгія, якая больш нагадвае герояў, можна сказаць, для тых, хто знаём з героямі. Вось, і пры гэтым мае бойкі ў рэальным часе на поле бойкі, калі вы стыкаецеся з ворагамі, то бок замест пакрокавай бойкі, як у героя, гэта пераўтвараецца ў РТС з кіраваннем тымі войскамі, якія прыйшлі на поле боя. Так, Empire Total War. Total War. Трейлер. Яна ўжо набыта, адзін я захоп не спрабаваў. Так. 17 гадоў таму трейлер выйшаў. Так што будзе цікава зараз. Так. Пум. Спадзяюся, гук ёсць.
Выйшла ў 2009 годзе. Чат. Гэта самае, колькі стрымоў атрымлівае гульня пераможца, і атрымлівае, зараз я пераключусь назад, і атрымлівае адзін, то бок мы гуляем адзін раз, але вы можете галасаваць далей за яе, і калі яна прасоўваецца зноў на першае месца, то мы працягваем з таго месца, дзе мы скончылі. То бок, напрыклад, насамрэч метафор рефантазіо я, по-моему, браў сам сабе, гэта было без галасавання, і мы ўжо гулялі адзін раз, і мы б працягнулі гісторыю далей, калі б у мяне не згубіліся сейвы. Я, звычайна, ўсе сейвы захоўваю. Вось, якая справа яшчэ? Калі вы актыўна галасуеце за пэўную гульню, то бок серыя стрымоў, калі якая ўзгадвалася зараз у чаце, я час часу ладжу серыі стрымоў па гульнях, за якія вы галасуеце, калі я бачу, што гульня актыўна прасоўваецца. То бок, ну, я, звычайна, проста па адчуваннях, і калі ёсць момант, я праходжу штосьці сваё, так, і калі бачу, што ёсць зацікаўленасць у пэўнай гульні, яна бясконца ўзнікае, усплывае, то я раблю серыю, напрыклад, цэлы тыдзень гэтай гульні, ну, амаль тыдзень, то бок, я раблю там забіраю, карацей, ад свайго панядзелка, аўторка і серады, і я іх пераўтвараю ў стрымы па гэтых гульнях, за якія вы галасуеце, якія актыўна прасоўваюцца. Напрыклад, за актыўна прасоўваючыхся ўжо доўгі час, гэта Divinity Original Sin 2, і я думаю, што я ўжо агучваў гэта пасля Стыкса, я хутчэй за ўсё зараблю роўна пасля таго, як мы скончым са Стыксам, я зраблю да праходжання Hollow Knight, просто паглядзець там дадатковы контент яшчэ пабегаць, можа быць, на тыдзень, на два. І, ну, то бок я там возьму сабе... дакладна, я што прыдумаў, карацей, я возьму сабе 1-2 дні на Hollow Knight у тыдні, астатняе будзе па рулеце. Вось. І буду просто дарабляць, мы сумясцім як бы тыдзень па рулецы плюс Hollow Knight, будзе прыкладна такое. Вось. А калі мы з гэтым скончым, то хутчэй за ўсё будзе серыя па Divinity Original Sin 2, і мы пару тыдняў будзем ганяць Divinity Original Sin 2, прыкладна такі план. Вось, таму што Divinity Original Sin 2 прасоўваецца прям вельмі стабільна, два чалавекі заўсёды галасуюць, і раз гэта карыстаецца папулярнасцю, то чаму бы не, правильно? Так. Я пачацца трошкі... На Last Train Home отруляецца 2500, я трошкі адстаў. Dawn of War 2 лепей. Так. Няўжо там быў вялікі стрык цывы? Цыва была ў стрыкі доўга. Ну, тыпу, я нармальна так я серыю, я, па-моему, одну альбо дзве серыі стрымаў па цыве рабіў. І яна перамагала даволі часта, але там быў нюанс. Фантазія, дарэчы, цікавая, хоць і JRPG. Я скажу, што мне падабаюцца... За што мне падабаюцца JRPG, гэта за тое, што за сюжэтаў. Любіць JRPG за геймплея, гэта такое сабе. Ну, маё меркаванне, непапулярнае меркаванне. Чым круты JRPG, гэта за тое, што вы адкінуліся, ідэальная гульня для геймпада, тыпу, адкінуцца ў крэсліцы і... вы сядзіце сабе, адпачываеце, па сутнасці глядзіце кат-сцэнкі, асабіста вось сучасныя JRPG-шкі, яны тым кайфовыя, яны маюць шмат кат-сцэнак, вы робіце нейкія білды, там гуляеце, змагаецеся, бойкі даволі яны рэпетатыўныя бойкі, і калі вы проста ў паток пераходзіце, вы сядзіце сабе і як серыяльчык глядзіце. Вельмі кайфова, расслаблена, вельмі чылова. Так. Слухай, у нас няма ніякіх шансаў супроці гэтай пачвары, калі мы будзем атакаваць па асобку.
мы зможам перамагчы, мы можам змагацца толькі калі мы будзем працаваць над нашым планам разам. Разумееш? Разам працуем як адзін. Я даверу табе каб ты вырашаў момант атакі. Ну і па сутнасці вось мы атрымліваем бойку пакрокавую. Так. Пачынаем бойку. Я не памятаю дакладна механіку баявую тут. Яна ўсё роўна JRPG-шка. Рулетны тыдзень будзе. Рулетны тыдзень будзе пасля стыкса. Мы пачалі праходзіць стыкса, і калі мы... Ну, ён ужо выйшаў, вось, і я не паспеў скончыць Міо і Hollow Knight нават перад гэтым. Нягледзячы на то, што я зразаў вуглы, я ўсё роўна не паспеў перад стыксам. Мы будзем праходзіць стыкса, і тады я некалькі тыдняў па рулетцы зараблю, каб кампенсаваць за ўсе разы, калі я не паспяваў. Так што я думаю, мы будзем там... Я думаю, 10-2 тыдні мінімум, максімум месяц. То бок, ну, у нас будзе па рулетцы. Прыкладна такі план. Залежыць ад таго, што раней скончыцца як гэта, мой гаманец, альбо гэта самае, можа быць, з'явіцца штосьці, што захочацца прайсці. Так што там будзе вялікая... Чакайце, будзе пасля стыкса здаравенная прям серыя стрымоў. Вось, выключна па галасаваннях. Ну, як выключна, я думаю, першыя 2 тыдні я дапрайду штосьці у Hollow Knight, я думаю, 2-3 стрымы мне спатрэбіцца, там я раскідаю іх просто па тыднях, а там паглядзім. Я вельмі люблю пакрокавае, але чамусьці JRPG для мяне нейкая сумная. А яны... Гэта самая баёўка прасцей, чым... Яна не такая тактычная, як звычайныя пакрокавыя, напрыклад, не ведаю, у героях, напрыклад, альбо у Baldur's Gate. Яна не такая тактычная. Яна не стварае адчуванне прыняцця рашэнняў. Адчуванне прыняцця рашэнняў знаходзіцца ў іншых штуках. Яно ў палосачках і ў здольнасцях, якія вы вычыталі. Вось, і дзіўных камбінацыях білдоў, якія вы сабе збіраеце. Вось у гэтым як бы фішка JRPG. Так, у бойках націснеце бла-бла-бла, зброі, здольнасці. Выкананне дзеяння будзе выкарыстоўваць іконку дзеяння на версіі экрана. Калі ўсе скончацца, пачынаецца раунд ворага. Добра. Мне не даюць пакуль яго выкарыстоўваць у бойцы. Давайте пакуль эканоміць, просто дзеянне зробім, звычайна. Атака. І ўсё, і зараз будзе вораг хадзіць. Не, мы яго ўжо перамаглі. Няблага. Так, мы жывыя. І гэта ўсё, чаго я мог жадаць. Давай рушым наперад, пакуль мы ўсё яшчэ можам. Так. Мы можам... Там уніз ёсць шлях, а ёсць, по-моему, уніз. Можна цікава пабегаць. Пачалі з удара. Першая атака з перавагай. У дадатак ворагі застаюцца ў стане ў пачатку бойкі. Карыстайцеся гэтым пакуль можаце. Давайте просто звычайную атаку. Я думаю... От ворага стан, ён прапусціў свой ход. Цудоўна. І мы скончваем. Узровень. Моц выросла. Добра. І потым я абіраю сабе аж яшчэ адну. Ухіленне... Пашкоджанне ад ворага. Давайте магію сабе разганяць. Вось. Вось так. Музычка, я кажу, я так-то збіраўся скіпаць яе, але музыка тут прям цікавая. Яна прям дзіўная. Вось, я просто, якраз таки яна выйшла для мяне, калі я скончыў, по-моему, персону, трэцюю ремейк.
Вось, але вось што, а музычку я слухаў, таму што яна цікавая. Хутка мы скончылі бойку. They chose the wrong opponent. Але гэтыя ворагі зусім слабыя для нас. We'll be safe for a while. Калі мы ўдала пачынаем бойку. Не магу адчыніць. Добра. Можа мне нейкія штукі патрэбна знайсці, там ключы, не ведаю. Гэтыя бойкі прям нейк брутальна занадта скончваюцца, мне падаецца. Я просто прям бяру і скончваю іх адразу. Так. Опа, а вось гэта адчыняецца. Let's stash that somewhere safe. Добра. Туды я пролезці не магу. Тут нічога няма. Ну і ладно, пайшлі адсюль. Праверылі падзямелле. А зараз босс... Не, до босса, на жаль, далёка. Я не упэўнены, што мы дабяромся до босса зараз. Таму што там нармальна так яшчэ па сценах прыйдзецца паскакаць. Вось зноў гэты чел. Так. Там падкрасціся можна неяк, так? Бла-бла-бла. Okay. Нечакана яго атакавалі. Burn too tougher than I thought. Давайте просто звычайнай атакай. Мне маны шкада. О, не-не-не-не. Блин, я походил все ж таки. Мы нават музычка не пачынае раскрывацца, а мы ўжо забіваем ворагу. If you see use for it, I say take it with you. Мы там, я памятаю, наверх падымаемся нешта. Па сцяне, потым яшчэ б'ёмся там. Ну, карацей, шмат чаго. Я, дарэчы, думаю, што з такім увогуле можна было бы складанасці падвышаць, таму што гэта нейкая лухта, я просто... Хаця з іншага боку гэта, пакуль можна сказаць, туторыял. Баявы. Таму, можа быць, і не варта. Чел? Паміраючы салдат. Ён усё яшчэ дыхае. Але ён вельмі... Ён атрымаў шмат пашкоджанняў. Эльда, нават не крае мяне. Мы не так ужо дарэнна без нават цябе... А ты яшчэ і горш зробіш. Гэта пачвара... Пачвара, якая з'явілася, ты твоя віна, так? Няшчасце ходзіць толькі з тваімі людзьмі. А, ну і вядома, вось так вось яно ўсё і скончыцца. Халера. Халера, блін. Ты такі малады, новы рэкрут? Выбірайся адсюль. Гэта пачвара там наверсе. Усё яшчэ засталіся жывыя салдаты, так? Мы не можем просто взять и покинуть их. Ты занадто поздно, гэтая пачвара, мы не можем. Просто збегай. Трымайся як мага далей ад гэтай пачвары. Добра. Блин. Это далей... Так, это по сюжете. Почакай. Вы двое. Вы, магчыма, шукаеце кагосьці? Так? Я так і думаў. Зараз гэта мае сэнс. Навошта хаваць гэта ад мяне? Я спадзяюся, у вас добрая нагода. Ну, калі шчыра казаць... Гэты крык. Гэта чалавек раней? Гучыць так, быццам бы ён сыходзіць з той вежы. Магчыма, там усё яшчэ і салдаты, якія змагаюцца. Мы разберемся пазней. Выратаваць у любых выжылых гэта самы прыярытэт. Наверх вежы. А давайте хутенька. Я могу вернуться на... А так, могу вернуться назад. Это солдат. Клятый Эльда. Я ведаў, што гэты форт пракляты. За цябе гэтая пачвара атакавала. Супакойся. Гэта не твоя віна ў тым, што чалавек заявіўся. Ты же гэтага ведаеш, так? Але ўсе померлі. Усе мелі сем'і.
Дапамажы мне, Эльда. Мне уже без розницы. Я не ждаю помирать. Мне нужно не рушить. Так, я ожидаю просто проверить тут. Я упомню, тут есть секреточка нейка. Ось. Мега яєчка. Ну, там прям такая пачвара. Тут нічого більше нема. Я упевнений, буде секреточка. Мне, конечно, калі ўдала пачаць бойку, то пакуль абсалютна ніякай пагрозы. Але я ўпэўнены, што гэта, тыпу, часова. Яно пакрысе будзе нарастаць. Зноў жа, з такім я мог бы спакойна сабе просто падвышаць складанасць. Таму што зараз пакуль гэта нават не ворагі. Яны свой ход пропускаюць, таму што стан. Я пакуль вельмі ўдала сабе перавагу ў пачатку бойкі атрымліваю. Так, магія. Давайте оборону себе подвесим. Просто пораскидаем пакуль. Нам усё роўно базово ўсё спатрэбіцца. Звычайна ў гульнях Атлуса галоўнага героя патрэбна мацаваць ва ўсё просто. Ну, спецыяліста з яго рабіць сэнса няма. Таму што спецыялістамі будуць іншыя персонажы. Давайте за клён першы скарыстаем. А, у нас толькі магічнае полымя ёсць. Давайте. Блин, гэты чел ману зжирае сваю, ну, хлопча, які з нами бегае. Ён реально, ён прапаліць усю ману до таго, як мы дабяромся яшчэ. Ну, кожнае карыстанне паліць ману. Ачмурэў. Неэкономны жэўжык. Так, так. Я просто думаю, што гэта часова, тыпу, пакуль ён не пад маім кантролем. Звычайна, гэта ж партыйны РПГ, так? І вы маеце магчымасць кіраваць усіх. Я просто думаю, з таго, што гэта туторыял, я абмежаваны толькі сваім галоўным героем. Давайте поэкономим ману. Но все равно он устанет, правильно? Там уже амаль усе гэтыя ворагі пачынаюць даваць амаль 0 досведа. Ён спрабуе зрабіць на нас уражанне. Ага. Толькі я ведаю, што ў канцы боса, а на боса ў яго мана не застанецца потым. Хаця я нават не памятаю, по-мойму, босс неяк мае ўвогуле свае механікі. Там на босе нас пакрыху вучыць новым механікам. І там прям пачынаецца больш глыбокае. То бок зараз у нас просто месіва, мы просто рубім ворагаў налево-направа. Усё добра, а потым накідваюць і накідваюць механік. Атлус вельмі любіць такое рабіць. Тыпу, у цябе новыя механікі ў гульні з'яўляюцца ў самым канцы гульні нават. Тыпу, ты працягваеш усё яшчэ накідваць. Блин, у нас часу амаль не застаецца, мы да боса не дабярэмся. Я кажу, што мне буквально... Мне літаральна, можа, праз 10 хвілін патрэбна будзе ўжо збірацца і выходзіць, таму што трэба ехаць. Я шчыра, мне былі сумневы, калі... Мне ёсць сумнева, што тут хтосьці выжыве. Сустрэцца гэтай пачварай разам... Сустрэць гэту пачвару разам можа быць небяспечна, можа не выратаваць нікога ўжо на гэты момант. Але я ўсё роўно гэта паспрабую. Гэта добрая справа. Ці не гучыць гэтага, як проста выкіну сваё жыццё? А навошта гэта рабіць, калі гэта можа быць не прывядзе ні да чаго?
Таму што калі ёсць хоць які шанец і ёсць хоць адзін выжылы, гэта не ганарова проста збегчы. Не ў гэты раз. Я ніколі не змагу гэтага я ніколі не змагу жыць з гэтым. У гэты раз? А ты плануеш рушыць наперад, не гледзячы на рызыку? І мне падаецца, што ты адмовішся паміраць, пакуль ты не знойдзеш кагосьці, каго ты шукаеш. Ён нам казаў фразу, што яна не дазволіць нам там памерці, вось мы яму тое ж самае скажам. Цірткі ў чаце? Я не ведаю. Можаш за гэта самае. Ну, рэферэнс паспрабаваць зрабіць. Вельмі прыемна. Нават у такой сітуацыі ты больш клапацішся аб іншых, чым сабе. Калі я збегу зараз, я ніколі не дастаўлю паведамленне і прынц памрэ. У нас няма ніякага выбару, акрамя рушыць наперад. Добра, тады мне спатрэбіцца твая сіла. Гэта адчуванне, я ведала гэта. Гэта чалавек, які быў раней. Што нам рабіць? Пайшлі. Паспрабуй не спяшацца, не рабіць нічога дурнога. Ідзем. А вось тут босс, по-моему, будзе. Адзінае, што у нас літаральна, я спадзяюся, мы паспеем бойку. За 10 хвілінак. Бо бойкі могуць быць прям доўгія у JRPG-шках. А вось гэта дакладна чалавек. Калі вось гэта паменьшы яшчэ, можа быць, і не людзі, то гэта дакладна чалавек. Это людзі. Это ўсё за іх. Нам прыйдзецца штосьці зрабіць. Не, місія залежыць ад нашага выжывання. Добра. Хомо Горлео. Так, што я магу... Давайте просто звычайную атаку пакуль пачнем. Клятая пачвара. Ты моя. Ні халера не працую. Там жарт просто. Што адбываецца? Ён нават не вырухнуўся. Халера. Я так просто не помру. Так. Давайте предметами. Давайте ману дадим. А у меня есть на ману? Так. Магла, давайте стролу дадим. Яго хоць штосьці ёсць. Полым я так само не працую. Я памятаю, што па сутнасці гэта амаль непераможная бойка. Ну, потым раскрыецца сіла. Як яна можа быць такой моцнай? Што яшчэ я магу зрабіць? Прынц мой лепшы сябра, мне трэба яго выратаваць. Я не магу проста памерці ў такім месцы. І ўсё яшчэ. Я прыцягну яго ўвагу, а вы бяжыце. Акрамя ўсяго, я шляхціц. А шляхціц абараняе сваіх людзей, неважна, не гледзячы на кошты. Бывайце. Калі вы можете адплаціць мне, тады жывіце. Ау. Don't be a fool. Just run for it. Oh, fate-saddled child. Oh, anguished traveler. Thy fate is crown-twined, thy soul bound for the throne. The future yet unknown dawns in this moment. Thy path may fork, but only one may be chosen. Confront the threat before thee, or die here in obscurity. Now choose. I choose. So be it. Heroism lies in the soul that stands firm against its fears. Power awaits thy command. The time has come to awaken the hero within. Engrave thy very heart.
Що там казали про пістолет? Тут повеселей буде. Я тут не в голову собі стріляють, а серце виривають. Персона! Ну, Амаль. Що відбувається? В будь-якому випадку нам треба знайти шлях, щоб відбитися. Так, у нас нові здольності. І зараз ми вже поміримо з гэтую пачвару. Так. Пошкодження паветрам. О, вось гэта спрацавала. Моя асабістая сіла нават не ў параўнанні. Што яшчэ больш, яна можа выкарыстоўваць магію, нават не гледзячы на тое, што запальнічкі няма. З табой ўсё ў парадку? Калі мы не адыдзем, мы мёртвыя. Мы не можем адбіцца ад яго атак хоць неяк. Атакаваць у слабыя кропкі. Так. А, ну то бок вось на ветер я ударыў. Трапіць у слабасць ворага альбо нанесці крыт, зменшыць пункт хода толькі на палову. Добра. Архетип. Давайте. Выклікаем архетип і цыклоном далей б'ем. Там у яго ў рознае месца можна яшчэ ударыць. Вось, у крылы б'ем. І яшчэ раз гэта жа зробім. Мінус крылы. Як мінімум одно. Блин, нормально, он так дамажит нам. Архетип что-нибудь выкарыстоўвае нам? Давайте-ка... А, гэта ману выкарыстоўвае ён. Так, больш нельга у крылы біць. Па нагам сэнсу няма, так? Ніка бітва тытанаў. Так, пачалося. Я толькі падумала, што гэта гульня не траўмуе мяне як персона. Ага. Тартар, персона 3 мае такую механіку, як тартар. Гэта генеруючае падзямеллі, якое вельмі доўгае, гэта асноўны геймплей гульні. І ў ім праблема ў тым, што ён ледзь адрозніваецца адзін ад аднаго. Гэта прям вельмі цягучая доўгая вежа. Вось, і ты тартар прабіваеш усю гульню на працягу ўсёй гульні, і табе як бы разбаўляюць яе геймплей чымсьці. Але гэта у гэтым самым. У трэцяй частцы такая механіка, а трэцяя частка выйшла вельмі даўно, і гэта рэмейк паўтарыў поўнасцю тартар, ледзь яго палепшыў. Таму тартар нават для мяне трошкі сумны. Ну, тыпу, мне пятая персона за гэтага значна больш спадабалася, таму што пятая персона больш унікальная, вы змяняеце лакацыі, нават, ну, там, палацы ёсць такая механіка, і вы розныя палацы наведаеце, яны ўсе ў розных дызайнах, і нават унутры палаца дызайны адрозніваюцца. Яны не падобныя адзін на адно. І стрэлы ў лоб. Ну, так, яны там, падлеткі самі сабе у лыч стралялі. Так, я магу ўсё яшчэ у слабыя кропкі біць. Ён палячыўся. А, трэба было вось гэтай хрэні, карацей, яблычкі яго выбіваць. Ён ясі свае жа яблыкі, каб палячыцца? Мы не можам так хутка яго забіць. Нам патрэбна... Ён проста выправіць сябе, не важна, што мы зробім. Добра, мы проста б'ем у гэта самае, яблычкі. Трэба лячыцца будзе наступным ходам. А не, пачакайце-ка, нармальна, ён не вельмі прабівае нас. Мы нават ухіліліся. Так, мінус один яблык, і там яшчэ один ёсць. Так.
Пакрысе нам, я думаю, хопіць нават. Мне падаецца, я раней гуляў якраз таки на больш высокай складанасці, таму што гэта было больш з пагрозай. Калі мы не вынесем гэтыя яблыкі, мы дакладна пашкадуем. А чым я магу нешта зрабіць? Даш мне зрабіць? Так. Яна паспрабую вынесці яблычкі. Оп. А мы б'ем уже яго. Ау. Час у нас ужо час ужо выйшаў. Я літаральна зараз максімальна хутка скончыў бойку. Мне падаецца, яна яшчэ будзе цягнуцца, і потым катсцэна будзе ўсё доўгая. Магчыма, нам прыйдзецца спыняцца прям зараз, чат. Хаця з іншага боку здароўя амаль скончылася. Можа, один раз варта палечыцца. Давайте лечимся на гэтым хаду. Усё, лёгка. Мы там на полное здоровье вышли. Перемогли. І наш унутраны вось гэты дух нейкі, ён атрымліваецца таксама сваё паляпшэнне мае, але ён можа максімальны ранг яго 20. Я так разумею, як і ў персоне будзе. Типу розныя персонажы. Давайте пакуль трываласць. Блін, чат. Калі гэта будзе не катсцэнкай, то гэта трэба ўжо прям скончваць, таму што ехаць. Таму зараз я іду... Блін. О, гэта скіп быў. Да божухно. Гульня. А можна спыніць? Блін. Нам прыйдзецца скіпаць гэта ўсё. Чат, мне прыйдзецца просто Alt F4 націскаць зараз. Я лепей перапрайду гэты момант, там, дзе я захаваўся апошні. Escape не працуе, Escape толькі скіпае дыалогі. Карацей, чат, я прям зараз вырубаю просто Alt F4, мы скончваем, таму што мне патрэбна прям бегчы. Ужо я затрымаўся, думаў, мне дадуць магчымасць захавацца, гульня не дае магчымасці. Вось. Добренька, чат. На гэтым я вас хутенька перадаю. Мы побачимся з вами заўтра на Empire Total War, а я пабег, таму што я ўжо затрымліваюся. Ужо 5 хвілін, як трэба бегчы. Вось, там што мне апранацца і вылетаць. Гляджу, хто у нас ёсць. Я бачу Курісу. Давайте да яе паляцім, яна зараз у Хайтейл. Вам жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Гэта таксама вельмі важна. І побачимся завтра. Бувайте.